Похвалений Ісус Христос. Брати і сестри, після недовгого такого часу нейкага перерыву зноў прыемна вярнуцца на родную зямлю і таксама сустрэцца з вами. Ну, прынамсі так, за кадрам, хаця вас не бачу, але ведаю, што гэты сустрэчы, напэўна, адбудуцца з тымі, якія заўсёды іх чакалі. І столькі у гэтым часе мне таксама пра іх нагадвалі і пісалі. А сёння незвычайны дзень, і ў касцёле каталіцкім мы святкуем вялікую урачыстасць для нас, Найсвяцейшай Тройцы. Якби хоча сьогодні запитатися у кожного з нас, костьол, Бог, у якого ти віриш? Хто він? Хто твій Бог? І ми тлумачимо і достатково добре відаємо цю правду віри, яку передав нам костьол з наших предків. Бог один у Тройці. Отець, Син, Дух Святий. Да, ведають це діти на катехезі. Але сьогодні це хіба мало тільки визнати і питаємо кожен сам у себе, хто є мій Бог, один Бог, якому я служу, у якого вірю. Брати і сестри, святий Августин, однойче коментуючи слово псальма, що питаються у нас, де ваш Бог. Задає сам собі таке питання, як відаєте, святий Августин живе у перших віках християнства. Коли запитатися у язичників, де знаходиться твій Бог? Язичники, він так каже, вельми хутко покажуть, ось мій Бог, ось Бог, у якого я вірю. Ці гэта будзе Зевс, ці будзе інше. Адним словом, для іх нема вялікай праблемы показаць, хто такі для іх Бог. Для нас, каже святы Августин, для хрысціянаў, показаць, хто такі наш Бог, хто Бог, у якого я вірю, вельмі часта, сапраўды, вельмі цяжка. Перш за ўсё, як ён кажа, трэба даць самому сабе гэты адказ. Дык хто такі Бог, у якого я вірю, а потым вось гэты якби адказ занесці і паказаць іншым. Браты і сёстры, калі мы звяртаемся да таямніцы сённяшняга свята, перш за ўсё, што нам кажа слова Тройца? Бог адзіны у трох асобах. Тое, што Бог не з'яўляецца самотнікам. Бог не самотны. У Богу ёсць жыццё. Бог не статычны, Бог не скамянелы ў сабе, а гэта Бог, у якім ёсць вельмі інтэнсіўнае жыццё. Ёсць адносіны, якія мы называем любоў. І ось гэта наяўнасць асобаў Божых, гэта перш за ўсё натура Бога як жыцця, як Бога, які з'яўляецца дынамічным, не самотным, не застылым, не скамянелым Богом, далёкім ад усёй гэтай рэчаіснасці. Канечне, па-другое, хто такі Бог? Христос нам кажа, што Бога ніхто ніколі не бачыў. Адзінародны толькі Сын Божы, які нас павучае, таму дарэмна можа самому блукаць па здагадках. Да, проста найлепш паслухаць, што нам кажа адзінародны Сын Божы. Христос навучае нас, хто такі Бог 2000 год таму назад, ужываючы нашу лексіку чалавечую. І ён вельмі рэдка паўстрымліваецца ўвогуле ад таго, каб называць Бога Богом. Теус, альбо па-лаціне Деус, гэта словы, якія функцыянуюць у той час. Пагане таксама называюць ту вышэйшую сілу, якую веруць Деус. Але Христос выбірае зусім іншае слово – Айцец. Гэта слово, якое, безумоўна, знаходзіцца ўжо ў Ветхім Запавеце, але ён найчасцей кажа нам «Айцец ваш». Калі моліцеся, Айцец ваш бачыць і аддасць вам. Калі моліцеся, не будьце шматслоўнымі, бо Айцец ведае, у чым маеце патрэбу. Айцец дазваляе, каб сонца ўсходзіла над справядлівымі грэшнымі, гэтак далей. Урэшце рэшт, калі вучні просяць, навучы нас маліцца. Першае слово мы кажам у той малітве не «Божа наш, які ёсць у небе», а «Ойче наш, які ёсць у небе». Гэта не проста так. Христос ведае, ён свядомы, колькі шмат ёсць вось гэтых паняццяў Бога, паганскіх паняццяў, таксама у іудаізме скрыўленых, выкрыўленых паняццяў Бога, і ён у гэтай людской лексіцы, у гэтым жыцці знаходзіць гэта цудоўнае слово «Айцец». І так называе сам Бога і вучыць так на яго глядзець. Урэшце рэшт, абяцаючы нам Духа Святога, які нас навучыць у нашым жыцці пазнаваць гэты твар Айца, тады, асабліва, калі нам цяжка,
Христос абяцае, што яшчэ шмат што зразумеем, жывучы і размаўляючы з нашым Богам. Ці Ён сапраўды ёсць нашым айцом, наш Бог, той гадзіну, якога мы верым. Ці сапраўды мае адносіны да Бога, мае малітве у штодзённым маім жыцці гэта адносіны да майго айца. Ці, як я чуў аднойчы на казанні, ці сапраўды я веру, што калі я прачынаюся, то мой айцец глядзіць на мяне і усміхаецца, бо шчаслівы, што яго дзіцё прачнулася. Згадзіцеся, вельмі шмат нам не хапае, каб да Бога адносіцца такім чынам і бачыць яго менавіта такім чынам. Але таксама згадзіцеся, што не проста так. Менавіта айцом называе яго Христос. І таксама нам кажа, што калі хочам мець сапраўдны вобраз Бога, то лепш, калі будзем шукаць яго ў гэтым паняцці. Простым, звычайным, складаным адначасова для нас айцец. Віншую вас гэтым вялікім святам, Найсвяцейшай Тройцы. Бога магутнага, всемагутнага стварыцеля, айца, сына, Духа Святога, якога, падумайце толькі, якое шчасце мы можам называць, не толькі называць, але і адчуваць сваім айцом. Ну і потым, як кажа Аўгустын, пакажы, дзе твой Бог? Вось жыві і пакажы, хто ёсць твой Бог, у якога ты верыш. Пахвалёны Ісус Христос, да новых сустрэч!